Весна 1986 год. Ай, ай, хатачка ж ты моя родненькая, а чаго ж мяне з табою разлучаюць? А навошта ж мяне адрываюць ад цябе? Чаго ж маю сіраціначку пакідаюць тут пуставаць адну адненькую? А зямелька ж наша ласкавая, а чаго ж мы такія гаротныя, што нас увесь час зганяюць з тваіх нівак і сенажацяў, з тваіх лужочкаў і баразёначак? А чаму ж не даюць нам любіць цябе так, як мы хочам і ўмеем? А мамачка ж моя залаценькая, а ты ж дзяржалася за сваю зямельку абедзвюма ручачкамі і грэла на ёй да самай сваёй смертайкі свае вочачкі. А ты ж уцякала, бегла да яе з усіх пасяленняў сваіх. А татачка ж ты мой даражэнечкі, а ты ж вучыў нас не пакідаць сваёй зямелькі ніколі, не раставацца з ёю векі вечныя. То ж навучы і зараз, як гэта зрабіць, каб і ў бяду гэту страшную астацца з ёю, з нашай шчодраю карміцелькай і паіцелькай. А ты ж і сам наш работнічак і нагараваўся на ёй і наплакаўся, хоць уся твая і віна была, што любіў і умеў працаватайкі, што ніколі не сядзеў склаўшы ручанькі. І хоць ты гараваў на сваёй зямеліцы, але ж сам пакінуць яе не адважыўся. А нагараваўся ж ты, напакутаваўся, горам і бядою перасыціўся, і жыццём усім заплаціў чарцям за сваю любоў да зямелечкі. Сам не змог ніяк адарвацца ты ад свае зямлічачкі, дык цябе сілаю адарвалі ад яе і сілаю павезлі ў тую Сібір, якая, як здавалася табе некалі, можа быць тваім паратуначкам. А татачка ж ты моя родненькі, а ты ж сваёй рыштанскаю кухваечкай папавыцер усю Сібір тую, саграваў і цяплом сваім і работаю. А на яельніках наляжаўся ты, а кедраў таўстых наваліўся ты, а хлеба лагернага, хлеба горкага панаеўся ты. А ты ж любіў сваю зямелечку, таму цябе і разлучылі з ёй, а пасля смертайкі злучыцца з ёй не дазволілі. І я і сёння не ведаю, дзе твая магілачка, у якой жа вечнай мерзлаце ляжаць твае костачкі, ці якія дрэўцы вырастаюць з тваіх грудачак. А татачка ж ты мой, а родненькі, а цябе ж сілаю адарвалі ад роднай зямелечкі, ад роднай хатачкі. А зараз во і мяне адрываюць. Кажуць, што і нас павязуць у тую Сібіру далёкую, якая з'ела цябе і не наелася, і паселяць там навекі вечныя. А людцы добрыя, ну а чым жа мы правінаваціліся? А як жа нам
без зямлі сваёй, у Сібіры той абыходзіцца. А дзе ж ён, змей страшэнны той, вораг ненаедны той, які пагражае ці нашай зямеліцы і нам усім. А я ж яго вочачкамі не бачу, вушачкамі не чую, ні ротам, ні носам не адчуваю, і далонямі не магу засланіцца, не магу адпіхнуць яго, бо змей гэты невідзімы нам. На вуліцы каля веснічак прарэзліва сігналіў дапатопны яшчэ, здаецца, пасляваенны аўтобус. Дзе яны яго толькі знайшлі, гэтыя эвакуатары. Але старая ўсё стаяла ля ганка і ніяк не магла адважыцца пайсці з двара. Баба Люба, не можна так, садзіцеся хутчэй. Ужо з аўтобуса прасіла старую Верачка, большенькая ўнучачка. Поехали, а то ж мы все опроменимся. А внучачки ж вы мои родные, а и правда. Едьте ж вы хутчэй, живите ж вы живенькие и здоровенькие, где хочете, а мяне ж старую бабу не чапайте и не везите никуды. Ну, бабуля, захныкаў меншенькі ўнучак, але баба Люба нібы і не чула яго. А нікуды ж я, мае ўнучачкі, не поеду і не пайду адсюль. Я ж хачу у сваёй роднай хатацы памерці і ў сваёй роднай зямельцы ляжаць, і чуць, як надо мной родныя красачкі цвітуць, родныя дрэўцы шумяць, родныя птушачкі лятаюць. Любоў Тітаўна, поехали. Убачыўшы, што да яе падыходзіць міліцыянер і старшыня сельсавета, баба Люба, борздзенька, як маладая, адкуль у яе ўзяўся гэты спрыт, узбегла на ганачак, кінулася ў сенцы, спяшаючыся, зачыніла дзверы за сабою, зашчапілася і там ля дзвярэй заціхла. Мусіць, прыслухоўвалася, ці будуць ламаць. Але ламаць дзвярэй ніхто не стаў. Аўтобус яшчэ пастаяў крыху, пасігналіў, ды і паехаў. Нехта з эвакуатараў падаў думку, што бабу Любу, калі яна супакоіцца, астыне, можна будзе забраць наступным рэйсам.